У гэтым годзе наша Беларусь адзначае 80годдзе з дня вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. І наш чарговы выпуск онлайн-рэпартажа прымеркаваны менавіта гэтай даце. Дзятлаўшчына, як і ўся Беларусь, партызан. У гады ваеннага ліхалецця нашы людзі не толькі ваявалі на франтах, абараняючы айчыну ад ворага, аддана працавалі ў тыле і ўзнялі магутны партызанскі рух, аказалі дзейнае супраціўленне нямецка-фашысцкіх захопнікаў і наблізілі вялікую перамогу. Салдаты, якія абаранялі горад Дзятлава, праявілі стойкасць духу і гераізм. Пры ленінскай партызанскай брыгадзе ў лясах Лепішанскай пушчы функцыянаваў лясны шпіталь, які выратаваў цаной свайго жыцця сувязны брыгады мясцовы жыхар Іосіф Хелідовіч, паўтарыўшы подзвіг рускага героя Івана Сусаніна. На Дзятлаўшчыне ў гады Вялікай айчыннай вайны шырока разгарнуўся партызанскі рух. Першы атрад, які насіў імя Арлянскі, пазней перайменаваны ў барацьба, быў створаны чырвонаармейцамі, якія трапілі ў акружэнне ў маі 1942 года. А ўжо восенню таго ж года дзейнічалі 3 атрады, якія ў снежні аб'ядналіся ў ленінскую партызанскую брыгаду, камандзіру якой Фёдору Сінічкіну прысвоена званне Героя Савецкага Саюза. Брыгада дзейнічала ў Дзятлаўскім раёне і ў суседніх раёнах. Яна злучылася з часцямі Чырвонай арміі 15 ліпеня 1944 года у саставе 4 атрадаў агульнай колькасцю 1184 партызаны. На тэрыторыі раёна размешчана 98 помнікаў, якія нагадваюць дзятлаўчанам і гасцям аб тых далёкіх, але незабыўных гадах. Памяць народная не згасне ніколі ад продкаў, якія цаной свайго жыцця абаранілі родную зямлю ад фашысцкай навалы. Мы атрымалі наказ берагчы гэты мір. Тут і спаленыя вёскі, і генацыд яўрэйскага насельніцтва Дзятлава, і карныя экспедыцыі супраць партызан ленінскай брыгады, і самаадданая барацьба падпольшчыкаў, і закатаваныя вязні дзятлаўскай турмы. Тысячы забітых, замучаных, спаленых, дзеці, жанчыны, старыя. І дзятлаўчане павінны ведаць праўду і помніць, і перадаваць памяць пра вайну сваім дзецям. Дзятлаўшчына у 2024 годзе па праве адзначана вымпелам за мужнасць і стойкасць у гады Вялікай айчыннай вайны. Мы ўпэўнены, што сёння ён стане не проста ганаровым экспанатам, а яшчэ адной нагодай помніць і ўшаноўваць подзвіг дзятлаўчан у гады Вялікай айчыннай вайны.